Прывітанне сябры, гэта падкаст свет левай рукі Хіцеля. Сёння ў нас вельмі спецыяльны выпуск, таму што мы рыхтуемся да чэмпіянату свету і прысвяцім увесь выпуск толькі гэтай тэме. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Ірына. І мы пачынаем. У нас сёння будзе некалькі намінацый такіх, якія скажуць пра што мы чакаем ад гэтага чэмпіянату і з чаго мы пачнем. Я думаю, што самае лагічнае будзе пачаць з нашых з табой фаварытаў. Я думаю, што тут у нас без сенсацый, але скажы мне вось адразу такое. Хто, на тваю думку, пазмагаецца ў фінале? Мне не падаецца, што ў фінале будзе змаганне. Для мяне ў фінале будуць датчане і нейкая другая каманда, якая будзе на галаву слабейшая. Я за тое, каб гэта былі, напрыклад, немцы, але я не памятаю, ці гэта ўвогуле магчыма з пункту гледжання сеткі. Я таксама не памятаю, зараз цяжка будзе сказаць. У мяне сітуацыя амаль такая ж, і я чамусьці думаю, што гэта будуць датчане і, напрыклад, гішпанцы. Вось мне здаецца, што каб нас з табой канчаткова выбесіць, гэта каманда, якая здолее змагацца, як бы гэта не прагучала ў канкрэтным кантэксце за першы радок выніковы. Ну, цалкам мажліва, таму што ў гішпанцаў даволі цікавая каманда, у якой будзе шмат моладзі. Шмат моладзі, халоднай да гульні, якая яшчэ нічога на дарослым узроўні не выйгравала. Таму можа цалкам так і адбыцца, што яны штосьці зробяць. І цікавая тэза была ў Uninformed Handball Hour, што зборная Гішпаніі гэта каманда, якая дорыць нам аднаго чалавека, які дагэтуль нічога не рабіў цікавага. І тут ён гуляе чэмпіянат, і мы бачым зусім іншага гульца, чым, напрыклад, у клубе. А каго яны мелі на ўвазе па выніках алімпійскіх гульняў? Па выніках алімпійскіх гульняў не ведаю, яны не праходзілі. Што яны казалі, вось, напрыклад, Абель Сердзіо. Чалавек, які не можа два матчы запар згуляць добра ў Вісле, але калі справа ідзе да чэмпіянату свету, ён проста стабільна ўвесь чэмпіянат на стабільна высокім узроўні гуляе. Ну так, і плюс яшчэ застаюцца ў камандзе у дадзеным выпадку, коль уж мы пра гішпанцаў, усё ж такі Гансала Перес де Варгас у выдатнай форме, у нас браты Дуйшыбаевы. Я тут грукаю па нейкіх драўляных паверхнях, каб усё было без траўмаў. І так, гэта каманда, якая здольная прыпаднесці нам што-небудзь цікавае. Хоць мы ўсе за яе і не заўзеем. Пра братоў Дуйшыбаевых, вось калі б гэта быў не чэмпіянат свету па гандболу, а гульня ў трэцяй героі, то калі б у трэнерскага штаба Гішпаніі першым навыкам была некрамантыя, то можа быць, штосьці атрымалася бы. Але цалкам можа і атрымацца. І тут я нават перайду да іншай катэгорыі. Гулец, які нас усіх здзівіць. Я пастаўлю на Баруфета, які гуляе за Мельзунген, і які, як мне падаецца, зробіць гэту зборную Гішпаніі не такой нуднай, як мы усе чакаем. Цікава. Ты ведаеш, у мяне вось у гэтай намінацыі наконт таго, хто нас здзівіць гулец, чамусьці мяне, ну я як гэта жывёла з анекдота, якая не можа вызначыцца, яна да разумных альбо да прыгожых. Тут могуць быць маладыя гульцы, тут могуць быць гульцы, якія нечакана, напрыклад, возьмуць на сябе ролі, ім не ўласцівыя дагэтуль. Там, калі мы возьмем зборную Аргентыны, якая ў нас вельмі ў новым складзе, падыходзіць без братоў Сімане, там можа хто-небудзь стрэліць, напрыклад. Але я чамусьці думаю, што гулец, які нас здзівіць у любым сэнсе, у дадзеным выпадку, гэта будзе Аарон Палмерсон, таму што ён нас здзіўляе ўвесь гэты сезон проста сваімі дзеяннямі, якія знаходзяцца па-за якой-небудзь логікай. Таму магчымы такі сцэнарый, што зараз, калі ён прайшоў вось гэтыя некалькі месяцаў падрыхтоўкі ў Веспрэме, вярнуўся ў вялікі гандбол, ён можа нас здзівіць на капітанскім мастку
Ну, ён жа капітан у нас Але ёсць зборнай. праблема. Але Так. ёсць праблема. Ён прапускае першую групу ўжо дакладна з-за О, пашкоджання. я не бачыла навіну. А што ён там? Ну, пашкодзіўся ў таварыскай гульні, таму калі я ўсё правільна памятаю. Ну ладно, я не бачыла ісландскіх навінаў яшчэ, таму я так проста вось калі ты глядзіш на склад і думаеш, што можа адбыцца. Здароўя Аарону Палмерсону у такім выпадку, мы ўсе яго чакаем. Хай здзіўляе Ёсць нас у добрым сэнсе. ёсць яшчэ адзін чалавек, які можа нас здзівіць, і мы ў Хто? яго верым, мы і ягоная маці. І гэта, ну, дарэчы, гэта такая цікавая тэма на паразважаць. На што здольная гэта зборная Нарвегіі? Яна ж даволі адноўленая, там усе гэтыя хлопцы з Кольстада, яны паказваюць, што, ну, можа, Кольстад і ідзе дрэнна, але ён падрыхтоўвае гульцоў для зборнай. Яны адбіваюць шышкі у лізе чэмпіёнаў і там выглядаюць вось індывідуальна, там ёсць некалькі чалавек, якія будуць да месца у зборнай. І можа быць, калі Сагасан будзе у сваім топе, у сваёй топавай форме, то чаму не? Чалавек, які, на жаль, мы кажам, што можа нас здзівіць, але гэта чалавек, які павінен выдаваць свой максімум па сваім статусе. І яшчэ важна адзначыць, што гэта хатні для іх чэмпіянат свету і што ну так, на іх вялікія надзеі складаюцца на радзіме. А яшчэ ў Сандера Сагасана там нейкі рэкорд рэзультатыўнасці наперадзе можа адбыцца. А можа і не адбыцца. Але мы заўзеем за гэтага хлопца. Няхай усё будзе добра. І за зборную Нарвегіі ўвогуле, дарэчы. Цікавая каманда. Ну, дарэчы, нарвежцы заўсёды гуляюць сімпатычна. Так. У нарвежцаў ёсць такая рыса, якая мне не вельмі падабаецца, што яны гуляюць там у 10 гульцоў кожны чэмпіянат. Угу. Але, ну, хай будзе так. Всё ж нейкая класічная зборная, якая нас не расчароўвае сваёй гульнёй тым, што мы бачым на пляцоўцы. Не гішпанцы, адным словам. Сапраўды, яшчэ таксама ў гэтай камандзе ў нас ёсць Крысціян Бьёрнсен, ёсць Александр Блонц, то бок ёсць асобы, якія змогуць зноў-такі ў пэўных паядынках сябе вельмі ярка праявіць і дапамагчы, магчыма, Сандеру Сагасану, альбо ён ім. І так, класная каманда, і я спадзяюся, што мы пабачым нейкае прыгожае відовішча ад хатняй публікі. І ёсць такая цікавая сітуацыя там, звязаная з арэнай ў Осла, што на сайце Нарвежскай федэрацыі было інтэрв'ю з Магнусам Родам, які казаў, што яго дзіцячыя гады прайшлі побач з гэтым, ну, у гэтым раёне горада, і для яго вельмі асабіста важна тут згуляць. Гэта проста вось мара, якая здзейснілася. Ну, пазычым усяго найлепшых і Магнусу Роду. Так. Што ў нас далей? Давай, калі мы кажам пра зборную Нарвегіі, это каманда, якая можна здзівіць у станоўчым сэнсе і ў негатыўным сэнсе. І я б хацеў бы разважаць, хто будзе той камандай, якая нас расчаруе больш за ўсіх. У мяне ёсць версія, але, магчыма, ты са мной не пагодзішся, і я сама не рада пра гэта казаць. Я думаю, што цалкам негатыўна нас можа здзівіць зборная Швецыі. Я, можа, і пагаджуся, таму што мне не вельмі падабаецца тое, што там адбываецца. І больш за тое, там ляцяць усе лінейныя, там не будзе гэтай абароны, да якой мы прызвычаіліся. Горш за ўсё, што гэта адаб'ецца і на клубах, таму што там траўмы ў таварыскіх сустрэчах такія, што яны больш, чым на месяц. Я кажу пра Оскара Бергендаля, я кажу пра Макса Дара, і тут ты разумееш, што яны выцягваюць Нільсона,
Так, з Нільсена, якому ўжо там колькі 35 гадоў гэтым годзе. Вось. І калі мы глядзім, там будуць абараняцца ў цэнтры даволі профільныя гульцы, але тыя, каму яшчэ і у атацы гуляць шмат. І гэта можа стаць праблемай, таму што ну, гульцы кшталту Йоханнесена, Карлсбогарда, яны будуць перагружаныя працай. Так, так. Усё ж такі, тым не менш, усё яшчэ ёсць Ім Готфрэдсен, усё яшчэ на апошнім рубяжы ёсць Андрэас Палечка, у нармалёвым стане Хампус Ванне. Ну, з аднаго боку, можа і нічога дзіўнага. Але, мы прывыклі для зборнай Швецыі, якая знаходзіцца ў топ-3. І вось мне здаецца, што гэты чэмпіянат цалкам можа стаць такім, дзе нават і да топ-7 не дабяруцца. Ну, у мяне у спісе каманд, ад якіх я чакаю правалу, гэта зборная Францыі. Мгм. Цікавае было меркаванне, што французы будуць намагацца паказаць, што алімпійскія гульні гэта быў толькі адзін выпадак, калі яны там згулялі не найлепшым чынам, што там было 14 гульцоў, а эфектыўна гэта 13 гульцоў і легенда, якая не ну вось нельга было браць Ніколу Карабаціча, толькі там farewell паці Мгм. даўжынёю турнір. Гэта адзінае, што адзіная нагода яго браць была на алімпійскія гульні. Так што ну, вось будзе ўсё добра, тое, што аднавіліся Прандзі і мем, і няхай яны там гатовыя там, на 80-90%, але 80-90% для іх гэта ўсё роўна топ свету. Але мне падаецца, што у гэтых французаў ёсць шмат праблем, якія не вырашаны. Ёсць праблема з кіперамі. Ну, дакладней, там няма першага нумара, які ну, быў нараўне там, з іншымі топ-камандамі. Ну, то бок, якую каманду не вазьмі, там альбо вельмі дасведчаны кіпер, альбо хтосьці малады, а ў французаў яны ну, такія сярэдненькія, усе трое. Яшчэ я не веру в зборную Аўстрыі у той жа групе. Напэўна, таму Так. што я паглядзеў, як яны гулялі з палякамі, і палякі кажуць у такіх выпадках, што гэта масакра. Абсалютна безыдэйная каманда, абсалютна не ведае, што рабіць. Дарэчы, я бачу, як яны адбіраліся на гэты чэмпіянат. Яны там, у першай гульні з грузінамі былі ну, не лепш. Таму вось я ад іх нічога не чакаю. Яшчэ я чакаю, што зборная Македоніі будзе вельмі дрэнна выглядаць і гэта усталюе ось той статус-кво, які павінен быць. Мы прызвычаіліся, што македонцы яны даволі добрыя. Not anymore. Ну так, таксама згодна. У мяне яшчэ сюда ёсць крышачку дадаць за зборную Швейцарыі. Мне таксама падаецца. Па-першае, там група вельмі цяжкая. А па-другое, зноў-такі гэта зборная Швейцарыі з Анді Шмітам не на пляцоўцы і якая трапіла дзякуючы wildcard на турнір. Ну, то бок таксама просто у нас з табой няма нейкага захаплення, каб нас гэта расчаравала, але ну факт застаецца фактам, трэба будзе скорчыць вышэй за ўласную галаву, каб што-небудзь здабыць у той групе, у якую яны трапілі. А яны ў нас трапілі да Германіі, Чэхіі і Польшчы. Нягледзячы на актуальны стан зборнай Польшчы і зборнай Чэхіі, тым не менш, я думаю, што з групы яны не выйдуць. Для мяне гэта чацвёрка выглядае як немцы і тры каманды, Усе якія астатнія. будуць намагацца паказаць, хто з іх не горшы. Мгм, мгм. Там, Сапраўды. там няма пытання, хто з іх лепшы, яны аднолькава дрэнныя. Ну так. Але камусьці пашчасціць, камусьці не пашчасціць. Я чамусьці не веру ў чэхаў.
Я больш за ўсё не веру ў палякаў, але палякі паказалі ў Плоцку, што ну там штосьці ёсць. То бок яны могуць сабрацца. І пра чэхаў перадаем прывітанні Хаўеру Сабата, для якога это будзе апошні турнір у зборнай, які сыдзе абсалютна дакладна пасля гэтага турніру. І я думаю, што ў Плоцку ва ўсіх сэнсах будуць шчаслівы, калі ён павернецца да клуба ўжо праз тыдзень. Окей, давай паразважаем у адваротным накірунку, хто нас можа здзівіць станоўча. Зараз давай з табой па групах тады пойдзем, можа, таму што ў мяне такой агульнай big picture няма перад вачыма. Станоўча здзівіць. О, у мяне ёсць першы кандыдат. Я думаю, што гэта можа быць зборная Італіі. Упершыню за 100 гадоў на топ-турніры каманда, якая трапіла ў групу са зборнай Даніі і двума афрыканскімі зборнымі, Алжырам і Тунісам. І вось мне здаецца, што тут можа быць штосьці цікавае. Я пагаджуся, і у італьянцаў ёсць патэнцыял, каб прайсці, ну, з групы яны павінны выходзіць, і далей яны могуць штосьці, ну, такое паказаць цікавае. І, дарэчы, там у наступным раўндзе там ёсць датчане і немцы, а акрамя іх там усе каманды такія даволі роўныя. Але я больш думаў пра зборную, якая можа нас здзівіць яшчэ больш. Гэта маладая венгерская каманда, Так. якая зноўку ж трапіла ў тую палову сеткі з французамі і нікім больш. Ну, то бок калі ўсё будзе ісці як па маслу, то там змагацца з галандцамі і далей, ну, хто там, ісландцы, харваты, славенцы, егіпцяне. Гэта ўсё тыя каманды, з якімі венгры могуць гуляць. І мы бачылі на алімпійскіх гульнях, што яны даволі якасна гулялі. То бок па результату гэта было не тое, чаго б яны хацелі, але па якасці гэта была такая вельмі цікавая заяўка. Сапраўды, так. Ну і зноў-такі у нас Рыхард Бадо, Бенці Бахінді, Бенці Імрэ, то бок людзі, якія ўжо загартаваныя выступленнямі на самым высокім узроўні на працягу некалькіх гадоў. Сапраўды вельмі цікавая каманда. І у іх жа ёсць там яшчэ такая кранальная штука, што яны групавы раунд гуляюць амаль на венгерскай мяжы. І для іх гэта вельмі важна, што яны так блізка да сваіх прыхільнікаў. Я думаю, што там будзе шмат іх на трыбунах, падтрымка будзе вялікай. Ну, ведаючы, як заўзеюць у Веспрамі і ў Сегедзе, можам даць 100% на тое, што там будуць паўнюткія трыбуны на матчах у Харватыі. Дарэчы, Харваты яшчэ адна каманда, якая павінна рабіць крок наперад. Маладая, цікавая, нестабільная. Апошні турнір Дамагоя Даўніка. А яшчэ ў Харватыі, дарэчы, сёння выбіраюць прэзідэнта. Вось як там насычана зараз. Мы пішам 12 студзеня. А яшчэ цікава, Лука Цындрыч зноўку паламаўся, і па тым, што я бачыў на алімпійскіх гульнях, напэўна, гэта не горшае, што можа здарыцца з гэтай камандай. Дарэчы, ён жа ламаецца перад кожным чэмпіянатам. І вось там быў твіт. Лука Цындрыч зламаўся, напэўна, ён прапусціць першыя матчы чэмпіянату свету. Далей ідзе рэтвіт. З другіх шакуючых навін заўтра субота. Слухай, ну, акрамя Лукі Цындрыча у нас ёсць усё ж такі, хто там? Марыо Шаштарыч ёсць, Іван Марцінавіч ёсць. Не, там цалкам цікавая задняя лінія. Галоўнае ў гэтай камандзе ёсць Дагур Сігурдсен. І моладзь. Я за тое, каб там гуляла моладзь. Калі яны пабудуюць гэтую рухавую каманду, якая будзе на нагах, якая не будзе тармазіць, тому што мы бачылі, выходзіць Дуняк і хуткасці падаюць. Ён дадае сэнса, але ён не дадае
таго, за кошт чаго гэтая каманда можа перамагаць. Ну, чалавеку 36 гадоў гэтым годзе. 37 ужо, 37. Не, ў такім Таму, узросце, ну, там, калі чалавек бегае, ён ператварае звычайны гандбол у пляжны. па-першае, гэта, па-другое, ўсё ж такі на яго пазіцыі менавіта гуляць вельмі цяжка ў такім узросце. Трэба быць, ну, я не ведаю, якім чынам трэба падтрымліваць сваю фізічную форму, проста ёсць фізіялогія, якая ўжо на пэўным этапе, з якой цяжка змагацца. Ну, ведаеш, ты ўсе прыколы, што табе 30, спадзяюся, што ты любіш ібупрафен. Ну вось, Дамаго ўжо 37. Але я І чакаю яго паўнарэзам у 5-1, гэта тое, дзе ён так. будзе да месца. Ну, але ты ведаеш, што сказалі напярэдадні, вось калі там, ну, ці то прэс-канферэнцыя была нейкая з кіраўніцтвам федэрацыі, ці то што, ведаеш, якую мэту сабе паставілі? Ну, самую найвышшую, Ну, фінал? ну, фінал, ну, чаму не? Ну, сапраўды. Паглядзім, жадаем поспеху, класная каманда. Якую каманду ты лічыш найгоршай з усіх 32, якія мы пабачым? Ну, тут, ведаеш, ёсць варыянты. Я не буду арыгінальнай, калі скажу, што для мяне гэта зборная Гвінеі, пра якую мы шмат што не ведаем, нічога амаль не ведаем. Мне здаецца, што вось гэтая каманда таксама не ведаю. Вось ладно, мой поінт гэта зборная Гвінеі, а далей паглядзім. Па еўрапейскіх мы так з табой паддаем жару сёння. Еўрапейскіх не буду пасыпаць. Ну, мне падаецца, што гвінейцы нічога не пакажуць, кувейцы нічога не пакажуць. ЗША нічога не пакажа. Зборная ЗША, ну, там цікавае меркаванне было, што калі бразільцы будуць гуляць як першы тайм з немцамі, то там без шансаў. Калі як другі тайм з немцамі, то можна і пазмагацца напрямую, але я б не быў такі жорсткі да зборнай ЗША, тому што у іх цікавая камплектацыя, там большая частка гульцоў гуляе ў другой бундеслізе, а гэта заўсёды даволі роўныя каманды. Ну вось, напрыклад, зборная Латвіі доўгі час яна вось так і фарміравалася. З гульцоў з другой бундеслігі, з другого французскага дывізіёна. І там атрымлівалася проста якасная каманда без, ну, у выпадку з латышамі, з лідарам, калі быў Крыштапанс. Але вось тады, калі яны ледзьве не прайшлі зборную Беларусі ў адборы, Было мы такое памят. мы пабачылі, што, ну, гэта цалкам такая ідэя, якая можа спрацаваць. І шмат якіх каманд так і будуецца не з топаў еўрапейскіх, а вось тыя, хто павінен прайсці на чэмпіянат свету, але ім не хапае крыху. І цалкам гэта можа быць такая каманда, якая, ну, у прэзідэнцкім кубку будзе нармалёва змагацца з усімі. І мы ідзём далей. І што ў нас наступнае? Мы з табой абмеркавалі патэнцыйныя расчараванні і каманды, якія здзівяць нас у негатыўным сэнсе. Давай з табой паразважаем пра зборныя з найгоршай розніцай. То бок гэта будзе крышачку такім развіваць нашу папярэднюю тэму. Ну, канешне, гэта гвінейцы. І далей трэба глядзець на каманды, якія ў такіх вельмі нероўных групах. Напэўна, гэта будзе Кувейт, таму што супраць іх аўстрыйцы, французы і Катар, які у рэшце рэшт сабраў усіх сваіх зорак. Там будзе і Жарка Маркавіч, і Франсіс Марца, і Капоте. Я не ведаю, калі мы вось будзем дапасоўваць узрост кожнага з гэтых гульцоў, там будзе ж больш за сотню. Будзе. Ну што рабіць? Дасведчанасць супраць маладосці. Ну, окей. Яшчэ ў нас ёсць зборная ЗША з вельмі цяжкай групай з нарвежцамі, партугальцамі і, можа быць,
бразільцы таксама штосьці здолеюць. І можа быць зборная Алжыра яшчэ будзе прэтэндаваць на штосьці такое. Я б звярнула нашу увагу на групу G, дзе ёсць каманды з Каба-Верде і Кубы. Я думаю, што цалкам магчыма, што ці то славенцы, ці то ісландцы, якія з'яўляюцца лідарамі, яны змогуць вось там зладзіць нейкі разгром той ці іншай зборнай. А так, я згодна з табой. А яшчэ ведаеш, які момант? На гэтым турніры зборная Японіі гэта будзе крышачку не тая зборная, да якой мы прызвычаіліся за перыяд працы з Дагурам Сігурдсенам. І у бягучым складзе зборнай ёсць гульцы, якія выключна выступаюць толькі ў чэмпіянаце Японіі. Раней гэта былі заходы ў вартар, ты памятаеш, мы можам спрачацца пра тое, наколькі гэта была практыка там пазітыўная ці негатыўная, але ў нас была магчымасць сачыць, глядзець і штосьці разумець наконт лідараў. Зараз гэта каманда цалкам напалову прафесійная, таму што мы ведаем, што гандбалісты зборнай Японіі гэта людзі, якія лічацца ў сваіх клубах адначасова і на спартыўнай працы, на грамадзянскай там часткова нейкай, і адпаведна узровень не вельмі высокі. І зноў-такі, калі мы глядзім на трэнераў, я не думаю, што штосьці там радыкальна палепшыў новы кіраўнік каманды. Мы штосьці такое, конечно, не настолькі выкручанае на Максым. Мы бачылі і на алімпійскім турніры, калі 11 гульцоў з аднаго клуба было ў ростары, у заяўцы. То бок гэта можа быць і плюс, тое, што яны будуць гуляць менавіта так, як яны прызвычаіліся гуляць. Ведаеш, такая вельмі савецкая сістэма, калі мы робім базавы клуб, намагаемся сказаць свету, што вось менавіта так у нас выглядае зборная. Вось, мне здаецца, тут усё. Але зноў-такі вось гэтыя вялікія розніцы, гэта, напэўна, як мне здаецца, не будзе расчараваннем. Гэта каманды, ад якіх мы прыкладна гэтага і чакаем. У мяне тут няма ніякіх пытанняў да каманд. Яны не вінаваты ў тым, што ІГФ кіруюць тыя людзі, якія ёй кіруюць, і якім важней праташчыць некалькі камандаў, федэрацыі якіх будуць далей галасаваць за Мустафу ва ўсіх выбарах. Гэта такая эпоха здароваму сэнсу. То бок, калі мы бачым, колькі добрых еўрапейскіх каманд не трапляюць на чэмпіянат свету, і якія былі бы канкурэнтна здольныя у большасці групаў, дзе ёсць каманды кшталту той жа Гвінеі. Гэта выглядае не вельмі добра, але мы ведаем, што гэта з-за папулісцкіх мэтаў. Калі людзі кажуць, што вось, гандбол пачне развівацца в такіх краінах, як Гвінея, прабачце, але я не разумею, як ён там будзе развівацца, што Гвінея можа даць свету. Гэта вельмі дзіўна. Зноў-такі твае апаненты скажуць, што калі не імкнуцца развіваць, то нічога не будзе ніколі, а так быццам мы робім хоць штосьці ў гэтым накірунку, але зразумела, што да вынікаў, якія можна палічыць, прывядуць праекты, разлічаныя на больш доўгі тэрмін дзеяння. То бок, калі зараз пачаць сеяць добрае, разумнае, вечнае сярод дзяцей, штосьці адбудзецца там гадоў праз 10-15, напрыклад, так? А нам прасцей зараз уцягнуць у пашыраны склад чэмпіянату свету нейкую невядомую зборную і зрабіць на гэта пэўны піяр. Што ёсць. Давай паглядзім, як яно адбываецца насамрэч. То бок, Гвінея — гэта выключэнне. Гвінея — гэта каманда, якая будуецца ў самой Гвінеі. Астатнія афрыканскія каманды працуюць такім чынам, што окей, у нас ёсць чэмпіянат Францыі альбо чэмпіянат Партугаліі. І давайце паглядзім на гульцоў, якія там гуляюць, у якіх ёсць хоць нейкія карані. Гэта ўвогуле не пра развіццё, гэта пра тое, каб знайсці чалавека, які па фармальных крытэрыях падыходзіць да таго, каб гуляць за тваю каманду, якая прабілася на чэмпіянат свету па вось гэтай квоце.
Гэта не пра развіццё. Гэта не пра інфраструктуру, гэта не пра дзяцей, гэта не пра тое, што хтосьці праз 10-15 гадоў будзе гуляць на высокім узроўні і гандбольны свет не будзе вычэрпвацца толькі Еўропай, Егіптам і крыху паўднёвай Амерыкай. Не, все застаецца, нічога не мяняецца. Ну, пры гэтым сваіх мэтаў таксама вось гэтых кароткатэрміновых хтосьці, я думаю, дасягае. Не, Вось зараз мы паехалі на чэмпіянат свету, яшчэ 2 тыдні пра нас напішуць. І калі ў нас будзе, не будзем называць імёнаў, карпулентны чалавек у лініі, якога будуць параўноўваць з Шакілам Анілам, то можа і не 2 тыдні, а 2 месяцы, напрыклад, пра нас папішуць. Чаму не? Ну, слухай, я не адвакат д'ябла, я зараз проста кажу пра тое, што існуюць розныя пазіцыі, розныя пункты гледжання на гэтае пытанне. слухай, я зусім забыўся пра тое, што гэты чэмпіянат свету ён можа паслужыць такой мэце. Можа гэта будзе нават галоўная мэта чэмпіянату свету, гэта тое, што гульцы з Кубы яны дайдуць да бліжэйшага паліцэйскага аддзялення Пахаваць. і папросяць прытулак у Ну так, якой-небудзь намалёвай краіне. гэта даволі цяжкі працэс насамрэч для кубінцаў і там трэба хавацца і трэба не ў кожнай краіне ты атрымаеш гэты прытулак і трэба ўвогуле уступаць у перамовы якія-небудзь. Але сапраўды, як не было б сумна для кубінцаў, а у жаночым гандболе мы кажам пра некаторыя афрыканскія краіны, для дзяўчын гэта таксама магчымасць, топ-турнірах гэта магчымасць уцекчы. Вось у такім свеце мы жывем. Хацелі пра гандбол, атрымалася вострасацыяльная перадача. Давай вернемся тады да тэмы. У нас з табой ёсць пункт трэнер, які нас здзівіць. Хто цябе здзівіць? Я за Дафра Сігурдсена. Ну, тое, што харваты здолеюць. Так. Врэшце рэшт здолеюць. У мяне дзіўны адказ. Я за Альфрэда Гісласена, таму што усе мае сімпатыі заўсёды на баку зборнай Германіі і мне цікава, што ён зробіць, што ён нам пакажа і ці зможа ён нас здзівіць. Я спадзяюся, што зможа. І паказаць, што ён не дарма займае гэтую пасаду ўжо некалькі гадоў і што вось зараз павінен быць нейкі такі чарговы майлстоун яго кар'еры трэнера. І я спадзяюся, што ён таксама гэтак жа ставіцца да гэтага топ-турніра, як і я. Вось, а ў негатыўным сэнсе не ведаю, тут цяжка сказаць. Магчыма, гэта будзе Ураш Зорман і зборная Славеніі. Але пакуль я не бачыла ніводнай там гульні з падрыхтоўкі, нічога не ведаю, гэта проста вось мае адчуванне, таму што зараз гэтая каманда перажывае не лепшыя часы, адбываецца нейкая стагнацыя, быццам штосьці трэба мяняць, пры тым, што ў нас ёсць цэлае сузор'е цудоўных маладых гульцоў, але трэба імі кіраваць вельмі класна. Не бачу я пакуль гэтага ад Зормана, вось паглядзім. А можа ён і ў добрым сэнсе нас здзівіць. То бок ты лічыш, што тая гульня, якую яны паказвалі на алімпійскіх гульнях, гэта супадзень. Гэта проста выбіваюць з шэрагу. На алімпійскіх гульнях мы нагадаем, што гэта 4-я пазіцыя была. І 2 ключавых паядынкі былі прайграныя з розніцаю 1 мяч. Гэта было вельмі крута. Я не думаю, што гэта было супадзенне, але мне здаецца, што гэта была найвышэйшая пікавая кропка ў кар'еры Ураша Зормана як кіраўніка нацыянальнай каманды. Дай Божа, каб я памылялася. Паглядзім. У мяне яшчэ ёсць што дадаць. У нас ёсць трэнеры, ад якіх мы нічога не чакаем. Асабіста я нічога не чакаю. Такі. У Гійома Жыля кантракт да 29-го году. І самае цікавае, што яны падоўжылі гэты кантракт перад алімпійскім турнірам. І адна з тых матывацый, чаму ён дагэтуль у зборнай, тое, што вельмі цяжка фінансава разарваць такі кантракт. Там федэрацыя павінна будзе яму плаціць, так? Так, але... гэта неяк гучыць проста смешна, ў дрэнным сэнсе смешна для зборнай федэрацыі ўзроўню вось Францыі. Слухай, можа Гійом Жыль браў вось нейкія там, не знаю, курсы ў Жозе Маурыні.
Магчыма. Але калі французы праваляць другі турнір запар, я думаю, што гэта ўсё гэта на выхад і там ужо грошы ніхто не будзе лічыць. Э, ну, паглядзім. Цікава. Насамрэч, я вось неяк з маёй увагі выпала вось гэта інфармацыя, што ў яго такі вялікі кантракт. Мне здаецца, што вось, дарэчы, Гійом Жыль неяк так твіст такі зрабіла яго кар'ера. Ён бы мог быць нядрэнным трэнерам клубным. Мы так і не даведаемся. Альбо даведаемся ўжо ў наступным сезоне. Як пойдзе. А ведаеш, які трэнер яшчэ можа нас здзівіць, расчараваць, уразіць, там, не ведаю, што яшчэ зрабіць з намі. Веселін Вуевіч. Не мае ніякага сэнсу казаць пра каманду, з якой ён едзе. Веселін Вуевіч гэта абсалютна асобны персанаж у дадзеным выпадку, але гэта галоўны трэнер зборнай Катара. І калі мы кажам пра грошы ў гандбольным свеце, слова Катар прыходзіць адразу да нас тут. Я скажу так, што наўрад ці ён паўторыць поспех Рыверы срэбра на чэмпіянаце свету ў 15-м годзе, які быў хатнім для Катара, але тым не менш цікава. За ім заўсёды цікава назіраць на яго, ну, неяк так, з якой бы каманды ён не працаваў, ён імкнецца штосьці зрабіць. Ну і тут паглядзім таксама, што будзе. Слухай, пра зборную Катара тут усё даволі проста. Я за тое, каб яны на гэтым турніры згулялі з французамі, з немцамі, з палякамі, таму што ў іх ёсць старыя добрыя рахункі, якія яшчэ не сплочаны. Так. Калі мы кажам пра розніцу, напрыклад, зборнай Германіі супраць зборнай Катара, вось на гэта я паглядзеў. Там яшчэ атрымліваецца так, што выхад з групы супадзе з днём нараджэння Веселіна Вуевіча. І каб не атрымалася, як у старым анекдоце, трэнер, мы купілі для вас гальштук. Магчыма, што яны нас не вельмі здзівяць, але што-небудзь цікавае ад гэтай каманды мы пабачым, таму што традыцыйна сімпатый балельшчыкаў няма на баку гэтай зборнай. Цікава, як так атрымалася, чаму? Але, тым не менш, чым больш вясёлых, запамінальных, цікавых момантаў, тым лепш у канчатковым выпадку ўвогуле для нашага віда спорту. Карацей, на які колер гальштука ты ставіш? Дарэчы, мне вельмі падабаецца Веселін Вуевіч як персанаж, але я не памятаю ніводнай фоткі яго ў касцюме пры гальштуке на нейкай такой афіцыйнай хвалі. Не памятаю. І затое я памятаю афігенную фотку, як ён перад яго ад'ездам у Барселону, калі ён яшчэ гуляў. І там была фотка Железнячара ці то нейкай іншай каманды, дзе ён выступаў, і ён на варотах вісеў. У нас з табой засталіся самыя цікавыя намінацыі на сёння, так? Давай абмяркуем MVP патэнцыйнага. У мяне ёсць адказ, ведаеш, такі, як упісвацца ў грамадства і быць шчаслівым. Упісвацца ў грамадства гэта Мацеас Гіцель, таму што гэта яго свет. Прабачце, на колькі гадоў наперад гэта свет Мацеаса Гіцеля. І зборная Даніі гэта абсалютны фаварыт. Тут няма проста іншай каманды, якая была нават блізка. Але я зраблю вельмі рызыкоўную стаўку. І мне проста гэта вельмі хацелася, каб MVP турніру стаў Уас Андерсон. Ух ты! Абсалютна не чакала таго варыянта такога. Таму што ён апошнімі сезонамі даказаў, што той час, які быў у Барсе, проста трэба выкрасліць. Гэта гулец топ-узроўня, які дадае камандзе шмат чаго. Можа, ён не будзе да канца ўпісвацца тое, што робяць датчане, хаця, калі мы бачым, я магу уявіць сабе, калі мы паставім Пютліка ў цэнтр. Андерсон, Пютлік, Гіцель — гэта імба.
Ну так. А каго лічыш ты? Я лічу ўсё ж такі, што Гіцель, таму што, па-першае, тут цікавы момант таксама, што першы яго гол на гэтым чэмпіянаце свету гэта будзе 100-ы яго гол на чэмпіянатах свету. І ну так, ты глядзіш на зборную Даніі і разумееш, што акрамя Гіцеля ёсць жа яшчэ 4 чалавека, якія вось зараз, калі зборная Даніі стане чэмпіёнам свету, яны заваююць свой асабісты чацвёрты тытул. Гэта там Мац Менза Ларсен, Магнус Ландзін, яшчэ два прозвішчы. І яны параўноўваюцца з колькасцю заваяваных тытулаў з вось легендарнай генерацыі французаў з Мікаэлем Гігу, Ніколай Карабацічам і гэтак далей. І нягледзячы на тое, што вось зборная Даніі сёння гэта вось такая зборная Даніі, я думаю, што Мацыяс усё ж такі стаіць асобна. Але у мяне ёсць тут намінацыя MVP майго сэрцыка. Я вельмі здзівілася, што гэты чалавек будзе выступаць на сёлетнім вось чэмпіянаце. Гэта Бьоргвін Пол Густавсон, галкіпер зборнай Ісландыі. Мне здаецца, што ён варты проста асобнага выпуска калі-небудзь. Уся яго кар'ера, увесь яго шлях. Гэта вось ведаеш такая меладычная музыка з меладраматычных фільмаў павінна быць фонам. І мы проста будзем з табой расказваць пра тое, што гэта за чалавек, яму 39 гадоў. І я не ведаю дакладна, не было нейкіх там навінаў на гэты конт. Ён не казаў, што гэта яго апошні турнір, але мы ўсё разумеем. І вось калі ён, нягледзячы на тое, якое выніковае месца зойме зборнай Ісландыі, Бьогі чалавек, які проста вось павядзе яе за сабой у любым выпадку, і калі яго падтрымае яго зборная, мы ведаем, што ён проста аддасць усё, што яго ёсць на апошнім рубяжы. Але калі яго хлопцы падтрымаюць у гэтым, яны зоймуць там нейкае прыстойнае месца, як бы гэта ні тлумачылася зараз, мы не бачылі пакуль гэтай каманды, то вось гэты чалавек, які абавязкова нам запомніцца на гэтым турніры. Я так спадзяюся, я ў яго вельмі веру. Вось. Ведаеш, ёсць такая памылка, што гандбольныя кіперы яны настолькі ненармальныя, што астатніх людзей да іх на 6 метраў не падпускаюць. Вось. І Бьорн Густаўсон гэта такі шалёны, але ў добрым сэнсе чалавек, які будзе ўвасабляць. Вось ёсць людзі, якія там проста якасна гуляюць, ёсць людзі, якія там, я не ведаю, дадаюць штосьці камандзе за кошт нейкіх дзеянняў. А гэты чалавек дадае камандзе ўсё за кошт, я не ведаю, той атмасферы, якую ён робіць, тых эмоцый, з якімі ён гуляе. А ты памятаеш, вось калі ты яго першы раз можа пабачыць, то ў маладосці ён табе падаваўся падобным на Курта Кабэйна? Троху ёсць. Мне вельмі. І я не здзівілася, скажем так, калі даведалася, што ў яго там таксама няпростая жыццёвая гісторыя, звязаная з забароненымі рэчывамі ў пэўным сэнсе. Але дзякуй Богу, Club 27 ужо не актуальны для гэтага чалавека, у яго выдатная сям'я, 4 дзяцей, у яго амаль што такая палова гандбольнай каманды дома. І так мы калі будзем падводзіць вынікі ўжо гэтага турніра, я думаю, што мы абавязкова вернемся да яго персоны і вось паглядзім, як ён прайшоў чэмпіянат менавіта для яго. Давай ставім 3, каб гэта было чэсна. Давай. Першае месца, напэўна, у нас аднолькавае будзе. Так. А на другое месца, і гэта будзе гучаць дзіўна, таму што я не паставіў гэтую каманду як адкрыццё, як каманду, якая мусіць нас здзівіць, таму што я лічу, што гэта каманда вось менавіта ў гэты перыяд яна і можа быць другой. Гэта зборная Егіпта. Так, гэта цікава будзе. І на 3-й радок я стаўлю немцаў за тое, як яны гуляюць, і за тое, якая шпільная каманда атрымалася з гэтай моладзі.
У мяне другое месца, ці то, як я ўжо сказала, гішпанцы, ці то немцы, абсалютна 50-50. І гэткая ж разбежка 50-50 у мяне і па трэцяй пазіцыі. Я думаю, што гэта цалкам магчыма могуць быць харваты. Чаму не? Яшчэ, блин, ну вось з егіпцянамі ты мне зараз усё сапсаваў. Я зараз думаю пра егіпцян таксама. Блин, егіпцяне. Гэта зборная, у якую мы проста закахаліся на чэмпіянаце свету ў 21 годзе. Вось, і, ну так, каманды, якой трэба аддаць належнае і казаць пра яе шмат. І вось гэта прыклад таго, калі каманда з нетрадыцыйнага гандбольнага рэгіёна нас прыемна здзіўляе і на лакальным узроўні робіць усё, каб падтрымаць вось гэтыя непапулярныя рашэнні сусветнай федэрацыі. Так, егіпцяне. Блин, ну добра, хай будзе харваты або егіпцяне на трэцяй пазіцыі. Окей, паглядзім, хто будзе бліжэй да праўды. На гэтым мы развітваемся. Сустрэнемся не праз 2 тыдні, а праз тыдзень, калі скончыцца першы групавы этап, і абмяркуем тое, што мы пабачылі, і ці спраўдзіліся нашы першыя чаканні, і што мы будзем бачыць далей. Дзякуй усім, добрага вам дня. Да пабачэння, сябры.